Ваши расследования не раз уплывали на реальные решения уладаў, там замарожвалі актывы Гуцэрыева ў Вялікай Брытаніі, санкцыі супраць беларускіх бізнесоўцаў таксама працавалі, адмена схемаў кантрабанды ў Эстонii. Як вы ацэньваеце эфект гэтай працы расследавальніцкай і ці тое гэта, чаго вы чакалі ад расследавання? І огуле, ці яна ўплывае вось на гэтыя рухі сусветна-міжнародныя ў дачыненні да Беларусі? Мы зараз размаўляем літаральна праз некалькі дзён пасля вялікай такой вехі для журналістаў-расследавальнікаў. Суд у Гаазе, які прызнаў Расію вінаватай у крушэнні малайзійскага Боінга, упершыню у настолькі маштабным выраку выкарыстаў як асобную катэгорыю журналісцкія расследаванні. Такім чынам, увёўшы прэцэдэнт для выкарыстання журналісцкіх расследаванняў як не проста доказаў, якія журналісты-расследавальнікі знаходзяць, а сам факт журналісцкага расследавання, як інкрымінуючы доказ у падобных выпадках. Агулам мы лічым у сябе, для сябе па такой метадалогіі сумарная вартасць раскрытых схем, сумарная вартасць схем з гэтай лічбы, па якіх былі прынятыя нейкія дзеянні, ну і наша ацэнка реального урону коррупційної схемі абыходу санкцій. Сумарная вартасць раскрытых схем апошнія ўжо некалькі гадоў у нас рухаецца прыблізна каля $1 мільярда, больш за $1 мільярд. І з такога яркага, напрыклад, сёлета ўжо значна больш, чым $1 мільярд будзе ёсць. Гэта было міжнароднае расследаванне аб адмыванні грошай турэцкай мафіі, такой сям'і Фаліалі з базы на паўночным Кіпры. Вы ў гэтым усім удзельнічаеце? Так, так. То бок вы займаетесь не только беларускімі, расійскімі схематозамі, як кажуць, але і светавымі. Мы займаемся, мы з'яўляемся членамі такога Organized Crime and Corruption Reporting Project. Это міжнародны цэнтр па расследаваннях организованной злочинности и коррупции, это, по сутности, объединение найбуйнейших журналистов-расследовальников усяго свету. И мы у основным зараз, любое наше расследование, бо мы уже научились знаходить, куды хаваюць грошы, і, звычайна, это ў нейкую іншую краіну. І, звычайна, у нас ёсць нейкі партнёр з гэтай сеткі, з гэтай краіны, які з намі это робіць, і вельмі часта ўжо все найбуйнейшыя расследаванні робяцца з кансорцыумамі. І такім чынам, калі нам нешта трэба, там у Турэччыне мы пішам турэцкаму партнёру, калі ім нешта трэба ў Беларусі, там нешта малейшае ў іх прамільгвае, то яны пішуць нам. Ну і атрымліваецца, тое расследаванне, оно было на пачатку году, пра тое, як больш за $1 мільярд ад, значыць, арганізаваная злачынная групоўка, это сям'я Фаліалі, якая займаецца гандлем зброі, наркотыкамі і нелегальнымі стаўкамі. Каля $1 мільярда яны адмылі праз менскае H-казино, у якім уласнік турак, але значыць, непасрэдным менеджментам займаюцца там на месцы бізнесовец, набліжаны да ўправы справамі Лукашэнкі. Это бізнесовец, якому даверылі трымаць казино у прэзідэнт-гатэлі. А у мяне, на жаль, выскачыла зараз з галавы гэтае імя, бо гэта расследаванне з пачатку году. Таксама там ёсць ахоўнік Лукашэнкі і яшчэ адзін бізнесовец, блізка знаёмы з ягоным сярэднім сынам Дмітрыем Лукашэнкам. За дэталямі пра ландрамат, значыць, праз Беларусь для турэцкай мафіі, гэта на пачатку года, можаце пайсці на сайт belarusfiles.org, альбо на YouTube беларуская. Вось гэта добры адказ. Вось гэта па-ютубнаму. Дарэчы, хачу ваш каментар атрымаць. Апошні кейс. Польскія санкцыі супраць Александра Машэнскага, беларускі бізнесовец. Гэтыя санкцыі, гэта вынік расследавання, якое зрабіла ТВН24 і якое назвала Машэнскага чалавекам Лукашэнкі ў Варшаве. Вы калісь сказалі на Белсаце, што для санкцыяў патрэбныя доказы моцныя, і некаторыя эксперты лічаць, што доказы, прынамсі, адкрытыя,
што там былі нейкія сустрэчы з Віктарам Лукашенко ў Машэнскага. Як вы лічыце, дастаткова факта сустрэчы для таго, каб чалавек не меў магчымасці працаваць у Варшаве, там прыязджаць у Польшу і рабіць нейкі бізнес? Ці дастаткова пра Машэнскага зараз доказаў? Ну, слухайте, Машэнскі — это такая даволі супярэчлівая фігура, бо мы пра яго рабілі расследаванне ў БРЦ ў 23-м годзе, падаецца, і тут же это выклікала жывыя эмоцыі. Хтосьці сказаў: вы паглядзіце, яны ж значыць, вот БРЦ пра яго ўсё напісала, чаму ён усё яшчэ з'яўляецца, значыць, не пад санкцыямі. А другие, наоборот, написали: поглядите, нават БРЦ про яго не могло больш знайсці, і атрымліваецца, значит, хороший чалавек. Но сутнасць такая, што ён відавочна выдзяляецца з бальшыні ўсіх нашых астатніх так званых гаманцоў Александра Лукашэнкі, не гэтак званых, а рэальных. А ён гаманец. Ну, зараз мы до гэтага дойдзем. Ён падпадае пад крытэрыі афіцыйныя, паводле якіх уводзяцца санкцыі, але ў адрозненні, напрыклад, ад гаманцоў, якія з'яўляюцца інструментарыем, як там Алексін ці Цицерин, іхны бізнес — это просто раскраданне і нічога больш. То бок іхны бізнес заснаваны на тым, што ім альбо дзяржава нешта вельмі танна прадае, аддае за бясцэнак, альбо забірае ў іх зашматкроць вышэй рынкавага кошту, альбо прымушае беларусаў плаціць шматкроць рынкавага кошту, як, напрыклад, калі ўводзіць манаполію на імпартаваны шакалад для Цицерина, беларусы мусяць ему пераплачваць. А Машэнскі стварае працоўныя месцы, я так разумею. Машэнскі стварае дададзеную вартасць. Вось гэта трэба прызнаць, таму што прадукцыя Санта Брэмар, яна канкуруе, в прынцыпе, і на захадзе, дзесьці мы тут і ў Польшчы можам убачыць гэтыя крамы. Ну, але, значыць, таксама Александр Машэнскі атрымліваў ва ўласнасць малаказаводы, это ягонае другое крыло, Савушкін прадукт, па непразрыстай працэдуры, указам Лукашэнкі, і паводле цаны, якая, ну, відавочна, была ніжэйшая за рынкавую. То бок можна тут убачыць пэўнае спрыянне, але з другога боку і незалежныя эканамісты кажуць часта пра тое, што некаторыя дзяржаўныя прадпрыемствы трэба аддаваць за намінальны долар, то і даплочваць, каб інвестар у іх інвеставаў і праводзіў там эфектыўную мадэрнізацыю, каб яна працавала прыбыткова. Галоўны момант, які для мяне асабіста важным быў у нашым расследаванні, да яго таксама, значыць, можна прычапіцца, гэта тое, што все это, значыць, ён не плаціць практычна ніякіх падаткаў. У Беларусі. У Беларусі, так. Пры тым, што велізарныя абароты, і дзесяткі мільёнаў долараў ён на год не даплачвае в бюджэт. А чаму не плаціць, каб зразумець вось на бытавым узроўні? Ён, у адрозненні там іншых, якім Лукашенко сваім указам дае эту прывілей, ён у свой час абсалютна законна, на мою думку, патрапіў у свабодную эканамічную зону Берасці. Але гэта было ўжо больш за 30 гадоў таму. Як ён навучыўся прыгожа рэзаць рыбку, тады это было сапраўды інавацыі. Зараз у яго ёсць канкурэнты ў Беларусі, якія ў 10 разоў за яго меншыя, а плацяць у 10 разоў больш падаткаў. Ну і тут можна задаць пытанне. Тое, што ён все яшчэ ўжо чацвёрты дзесятак гадоў сядзіць у этой свабоднай эканамічнай зоне Берасці, не прыдумаўшы больш нічого новага. А ці дапамагае гэтаму, што ён возіць сям'ю Лукашэнкі на адпачынак, што ён з'яўляецца на інаўгурацыі патаемнай, ці тое, што ён выступае давернай асобай Александра Лукашэнкі на выбарах 2010 года. Ну, кожны можа вырашыць для сябе сам. Вось, на маю думку, калі ёсць крытэрый еўразвязу для, ну, это, дарэчы, не еўрапейскія санкцыі, пакуль што польскія, так. Ёсць крытэрый еўразвязу па тым, што, значыць, атрымлівае выгаду ад рэжыма і спрыяе рэжыму. Абодва крытэрыі падыходзяць. Ці меў бы ён быць першым на месцы, значыць, першым не факт, тому што, напрыклад, як мы недавно даведаліся, Угоршчына і Словаччына зараз блакуюць санкцыі і блакуюць санкцыі супраць целаахоўнікаў Александра Лукашэнкі, на якіх зарэгістраваныя ягоныя фірмы, на якіх зарэгістраваныя фірмы з асабістым маёнткам Александра Лукашэнкі, напрыклад, у Расіі, вось тое, што рабіў. Якая сувязь? Угоршчына, ахоўнікі Лукашэнкі? Угоршчына... Навошта яны гэта робяць? Навошта яны блакуюць?
Які сэнс? Ну, ёсць у них нейкія цікавасці, мабыць, і сувязі. В Угоршчына і Словаччына яны зараз скандальна вядомыя тым, што блакуюць санкцыі таксама супраць Пуціна і выступаюць проста на баку Пуціна. Ну, яны, ведаеце, карыстаючыся тым, што аддзеленыя ад Расіі в лініі іншых краін Еўразвязу, яны, значыць, спрабуюць падзарабіць на тым, што адкрыта выступаюць за Пуціна і з Лукашэнкам. Яны вельмі сябруюць з Лукашэнкам. Такім чынам атрымліваецца, што фірмы, якія мы пазнаходзілі, якія таксама Белпол знаходзіў, напрыклад, эту маёнтак Лукашэнкі у Расіі, яна зарэгістравана на ягонага былога ахоўніка. У этого ахоўніка ёсць, адпаведна, бізнес-партнёры з фірмамі ў Польшчы, якія зарабляюць на абыходзе санкцый, зарабляюць на разрабоўванні беларускіх дзяржаўных прадпрыемстваў. Для прыкладу, напрыклад, як яны робяць? Ёсць... Мы рабілі расследаванне летась пра разрабоўванне Беларусь-Калія. Яны экспартуюць праз расійскія тэрміналы, і, значыць, і расійскі тэрмінал дае сваю цану на перавалку з цягніка на карабель $30 мільёнаў на год. Значыць, беларускія ўлады даюць загад: тэрміналу вы не плаціце, а плаціце прокладцы, зарэгістраваныя на Кіпры, і плаціце не 30 мільёнаў, а $70 мільёнаў. Так, значыць, амаль $40 мільёнаў толькі на адной этой схеме застаецца на этой прокладцы. Значыць, уласнікі этой кіпрыёцкай кампаніі, ну, это кіпрыёцкія адвакаты, па даверанасці ад ёй дзейнічае такі Андрэй Свірыдаў, намеснік Віктара Шэймана, управ справамі Лукашэнкі да нядаўняга часу. І вось, напрыклад, супраць Свірыдава санкцыі былі ўведзеныя, але атрымліваецца, вот в этой бізнес-імперыі Шэймана ёсць такі Андрэй Селіванаў, гэта яшчэ адзін быў першы намеснік Лукашэнкі, які таксама кантралюе істотныя актывы. Ёсць яшчэ многа людзей, которые заслугоўваюць патрапіць, Зінгман, для прыкладу, якія заслугоўваюць патрапіць у гэты санкцыйны спіс нашмат раней за Александра Машэнскага, але яго быў істотны бізнес у Польшчы, таму яны, напэўна, пакаралі таго, да каго маглі дацягнуцца. Дэтэктыў! Срылер! Людзічкі! Да, Славскі, я ўжо... Здыміце дакументалку нейкую. Не, серыял на Netflix. Ну, мы здымаем кожны дзень відэо, кожныя 2 тыдні відэо з расследаваннямі на нашым канале. І, дарэчы, зараз будзе літаральна праз 3 дні у сераду расследаванне пра тое, як гаманцы Лукашэнкі карыстаюцца санкцыямі для таго, каб больш актыўна разрабоўваць, пад прыкрыццём санкцый, карупцыя пад прыкрыццём санкцый. І мы пакажам, колькі прадпрыемства буйное беларускае дзяржаўнае страчвае на санкцыях і на абыходзе з ім, і колькі яно страчвае ад карупцыі пад прыкрыццём абыходу гэтых санкцый ад гаманцоў Александра Лукашэнкі. Можаце, як вы думаеце, ад чаго эфект большы? Ну, ад крадзяжоў заўсёды, мне падаецца. Гэта больш крэатыўныя людзі, якія так санкцыя, вось гэта нельга. А гэтыя там знойдуць нейкі шлях, там і нешта сюды. Ну, мне так падаецца, я не ведаю. Прыблізна так і ёсць, да, вы угадалі слушна, але я думаю, што вы наўрад ці уяўляеце сабе, наколькі вось яно, розніца. І якія там сумы? Ну, это сумы параўнальныя з бюджэтам амаль што цэлай вобласці, тыя сумы, якія скрадаюць за год. Нічога не хачу пра гэта ведаць. Але калі мы пра Netflix, фінальнае пытанне, а якая самая крынжовая історыя ў вашым досведзе расследавальніка і вашага расследавательскага цэнтру? Ну, мабыць, нешта расследавалі, такі, да не працуе, не на тым шляху былі. Ці наадварот, нешта, што ўзрывала не можа гэтага быць. Слухайце, бывало такое, што працуеш паўгода над расследаваннем, прыходзіш да зладзея, як мы іх называем, значыць, і ён пачынае камунікаваць і дае табе такія доказы, што ты ему ўсё роўна не верыш, але абвергнуць гэтыя доказы не можаш, і справа полугода просто ідзе на
ну не ў сметніцу, но на паліцу. Я, дарэчы, мяне папярэдзілі, што будзе такое пытанне. То ваши расследователи? Само собой. І я нават прыслаў вам некалькі забаўных відэо з таго часу, калі мы працавалі яшчэ ў Менску, я не ведаеце, зараз атрымаецца Не дадуць, кажуць, што гэта сакрэт фірме ўжо. не дадуць. Ну, я тады распавяду, напэўна, проста пару забаўных сітуацый. Такі караценечка, каб. Так, напэўна, самае забаўнае было, калі прыйшлі мы да былога мэра Менску Шорца у сакавіку 20-го года. Это было расследаванне пра раскраданне на будаўніцтве стадыёна «Дынама». Пабудавалі па цане 5 еўрапейскіх стадыёнаў, і мы знайшлі, што куды ішлі гэтыя грошы фірме жонкі намесніка генеральнага дырэктара Будтрэста, якая накручвала кошты до десятка разоў за любыя паслугі. Вось, ну, ясна справа, што это рабіла она не для сябе, і вось мы з вынікамі этого расследавання заходзім да былога мэра Шорца. На той момант не быў уже мэрам, ён працаваў в Белбудэкспертызе, то бок там было крышачку менш секьюрити, і мы да яго зайшлі. І кажам, што, ну, вось, што мы знайшлі, дайце каментар. Выглядае, што это вы скралі. Ён кажа, да, я вам зараз все раскажу. Падняўся, кажа, толькі дайце я стану вот тут, значыць, абышоў нас і пабег. Мне падаецца, на гэтай ноце можем і скончыць, бо гэта лепшы выхад з некага... Зараз, пачакай, я прынясу, я зараз прынясу!